Цягам на бліжэйшай гадзіны самыя цікавыя навіны і найважнейшая падзея аўторка. Першага красавіка для вас працуе Алесь Залеўскі. Шчыра вітаю гаспадарства і прашу паставіць лайк нашай трансляцыі, калі вам бяспечна. А мы пачынаем. Так ужо супала, што ў дзень смеху ўрад меўся прэзентаваць беларусам формулу справядлівага цэнаўтварэння. Прэм'ер-міністр Александр Турчин са сваёй камандаю і запрошанымі адмыслоўцамі працаваў над звужэннем спісу тавараў, цэны на якія жорстка рэгулюе дзяржава. З якімі праблемамі сутыкнуўся кіраўнік ураду падчас рэалізацыі плану Юлія Цельпук. Згнілая бульба, якую прадавалі за рубель у гандлёвых пунктах Беларусі, знікае з паліцаў. Замест яе... Ну, тоже семянка. Ну, она трошки получше, но все равно мягкая. Я так как все детство в деревне провел, могу сказать, что картошка ерунда, причем полная. Цана на мытую бульбу до 3 рублёў, максімальна дазволеная пастановою ўраду нумар 713. Нямытая бульба ў крамах нізкаякасная. Ужо больш за год яна каштуе рубель. У красавіку ёй дазволяць падаражэць на 11 копеек, што можа хоць неяк пацешыць вытворцаў. Ситуация уже приобрела такие масштабы уже на страновом уровне негативные. И вот в связи с этим, ну, вполне возможно, что разрешили, да, именно белорусской картошке подрасти немного в цене. Працу над паслабленнем пастановы нумар 713, што дыктуе гандлю цэнавыя максімумы на так званыя сацыяльныя тавары, пачынаў былы прэм'ер-міністр Галоўчанка. Дзейны прэм'ер Александр Турчин прапанаваў удвая скараціць гэты спіс. Сёння меўся прэзентаваць вынікі, але напярэдадні пачуў. А кто сказал, что это социально значимое? Допустим, автомобиль, он у нас уже перестал быть социально значимым. Или он социально значимый? Лукашенко не хоча звужаць спісу сацыяльна значных тавараў, тлумачыць Настасья Лузгіна. Придется тогда выводить ряд позиций из этого регулирования, и в результате это, естественно, может сказаться в плане ускорения цен. У выніку рост інфляцыі і патрэба ўздымаць заробкі насельніцтву. Фармуючы спіс, ураду таксама даводзіцца ўлічваць інтарэсы бізнесу. Адному сектару даць магчымасці зарабляць, у іншага зразаць маржу. Чем больше товаров будет регулироваться, тем сложнее, тем больше нагрузка на торговлю, потому что, в принципе, основной смысл у нас это ограничение торговых надбавок. Идет такая балансировка, идет увязка мнений множества игроков, и, собственно говоря, этим связан и длительный процесс. Этот процесс, я думаю, будет постоянно. Формула справядлівага цэнаўтварэння насамрэч ужо існуе і шырока ўжываецца ў рынкавых эканоміках. Цана – гэта сабекошт плюс прыбытак плюс попыт і прапанова. У стандартнай канкурэнтнай харчовай галіне сабекошт складае 65%, яшчэ 15% прыбытак і 20% уплыў попыту і прапановы. А прыкладна гэтак выглядае графік рэгуляванай цаны. Сабекошт да 95%, бо вытворцы і гандаль працуюць з мінімальнай маржой. Прыбытак ад 0 до 5% штучна абмежаванай дзяржавай, а ўплыў попыту і прапановы ад 3 до 10%, бо рынок кантралюецца. Прибыль – это источник существования предприятия, это вложение в будущее, это пополнение, это строительство новых торговых точек, это ремонт и прочее, прочее. Это не так, как у нас принято считать, что у кого высокая прибыль, то значит богато живет. Нет, это неотъемлемый элемент бізнеса. Каб гэты прыбытак мець ва ўмовах абмежаванняў, некаторыя суб'екты эканомікі вымушаныя рызыкаваць. Толькі на Віцебшчыне летась эканамічны суд разгледзеў 122 справы, звязаныя з парушэннямі правілаў цэнаўтварэння. Іншыя абыходзяцца штрафамі ад Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Толькі ў мінулым месяцы у выніку правяранняў за пратэрмінаваныя тавары і завышаныя цэны пакаралі 149 асобаў. Юлія Цельпук, Белсат. У гэты момант каардынацыйная рада ладзіць адкрытыя слуханні наконт знікнення сваёй спікеркі Анжэлікі Мельнікавай.
Тэму абмяркоўваюць у жывым эфіры на YouTube-канале Каардынацыйнай рады. Анжеліка Мельнікова перастала выходзіць на сувязь 25 сакавіка. Ужо на наступны дзень кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка падаў заяву ў польскую паліцыю наконт знікнення жанчыны. Польскі афіцыйны бок пацвердзіў, што Мельнікавай няма на тэрыторыі краіны. Напярэдадні Латушка паведаміў, што мабільны тэлефон Анжелікі 19 і 25 сакавіка быў на тэрыторыі Беларусі. Мы уважліва сочым за сітуацыяй. Тэму, між іншага, абмяркуем з нашымі экспертамі ў студыі Белсат. Літаральна праз 15 хвілін. Не пераключайце. А цяпер трошкі да іншых тэмаў. Ці могуць беларусы працаваць на 1/10 стаўкі за месяц? І які заробак пры гэтым атрымаюць? Павялі ў Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны. Інфармацыя дакладна зацікавіць так званых дармаедаў. Кацярына Гардзеева ведае больш. Шчыліна, каб пазбегчы статусу дармаеда, знойдзена ў айчынным заканадаўстве. Гэтак, паводле Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, беларусам дастаткова працаваць усяго гадзіну на тыдзень. Закон дазваляе аформіць працаўніка на 1/10 або нават на 0,05 стаўкі. Мой работодатель предлагает устроиться на 0,1 ставки. Я буду тунеядцем в этом случае? Не будете. Згодна з дэкрэтам нумар 3 о папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства, дзяржаву цікавіць сам факт працы, а не яе аб'ём. Заробак жа пры працаўладкаванні на лічныя гадзіны будзе сімвалічны, але крок здыме дзейны ў дачыненні дармаедаў у абмежаванні. У нас вырашылі пайсці па шляху простым, але як я лічу вельмі нязграбным, далічыць да быццам бы тунеядцаў усіх вызначаны абмежаванні, там галоўнае з якіх гэта плата па поўных, быццам бы поўных тарыфах, это паслуг ЖКХ. Гэта кошты на ацяпленне і гарачую ваду для ўтрыманцаў у 5,5 разоў вышэйшыя, як для іншых. Ціснуць на незанятых у эканоміцы і праз праўкі ў заканадаўстве. Цяпер чалавек, які афіцыйна не працаваў больш за 5 гадоў, страчвае права на сацыяльныя выплаты. Зрэшты, сума дзяржаўнага падтрымання беспрацоўных невялікая. Летась яна склала ўсяго 80 рублёў на месяц. Для параўнання, праязны ў менскім метро на гэты ж тэрмін каштуе 46 рублёў. З 10 сапраўдных беспрацоўных толькі адзін, там хто зусім цяжкай сітуацыі, ён прэтэндаваў на нейкую такую дапамогу. Таму я не верю, што гэта неяк радыкальна зменіць эканамічны стан бюджэта, але давер і павагу да чыноўнікаў ад самых сацыяльна неабароненай часткі насельніцтва, вось на гэты фактар такі закон, безумоўна, паўплывае. Цяпер у Беларусі статус дармаеда маюць больш за 330 тысячаў чалавек. У Менску ж на беспрацоўных адкрылі паляванне. Адмысловыя рэйды для выяўлення незанятых у эканоміцы зладзіць сталічны МУС. Пра гэта ў канцы лютага паведаміў міністр ведомства Иван Кубраков. В том, что в Беларуси не хватает огромное количество работников, притом абсолютно различных специальностей, и эти вакансии нужно кем-то заполнять. Таким образом, как я понимаю, ловят людей, которых потом пытаются устроить на эти места. Дапамогуць міліцыянты і камісіям у справе працаўладкавання. З сакавіка для беспрацоўных, якія праігнаруюць выклік у цэнтры занятасці, прадугледжана адміністратыўная адказнасць ад штрафу да арышту. Их репортажи привлекают к уборкам территорий, к благоустройству территории, притом за бесплатно. Это такие удобные рабы, которые, скажем, привлекаются для выполнения хотелок и для показухи идеологии. Даведацца, ці лічыцца чалавек у базе дармаедаў, можна ў раённай камісіі. Інфармацыю даюць праз тэлефон, электронную пошту або пры асабістым звароце. Праверыць сябе можна і онлайн, праз сайт e-паслуга. Але для гэтага спатрэбіцца лічбавы подпіс. Кацярына Гардзеева, Белсат. У сённяшняй Беларусі адбыты тэрмін зняволення яшчэ не азначае вызвалення. Палітвязню Міколу Дзядка перавялі ў СІЗА ў Калядзічах праз новую крымінальную справу паводле артыкулу 411 зацятае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі папраўчай установы. Гэта ўсё там суб'ектыўна. Адміністрацыя калоніі фактычна піша на цябе характарыстыку, фактычна аператыўны супрацоўнік адзіны піша характарыстыку, накіроўваюць гэта ў суд справу. І суд на аўтамаце без запрашэння самого асуджанага выносіць новы тэрмін, год ці два.
Паводле сяброў Міколы ён меўся выйсці на волю ўжо 4 красавіка. Нейкіх падрабязнасцяў новыя справы няма. Падобная сітуацыя мела месца і ў верасні летась, калі супраць дзядка таксама распачыналі крымінальную справу аб згостным непадпарадкаванні. Актывіст анархісцкага руху, журналіст і блогер Мікола Дзядок быў затрыманы 11 лістапада 2020 года. Праз год яго асудзілі да 5 гадоў зняволення паводле абвінавачанняў у закліках да дзеянняў супраць нацыянальнай бяспекі Беларусі, а таксама ўдзеле ў грубым парушэнні парадку і незаконных дзеяннях у дачыненні да гарачых рэчываў. Беларуская міжнародная і праваабарончая супольнасць прызналі Міколу палітвязням. Тым часам прэзідэнт ЗША пракаментаваў сітуацыю з амерыканскімі вайскоўцамі, якія патанулі ў вайсковай машыне на літоўскім палігоне ў Падброддзі. Маўляў, 3 загінулі і 4, хутчэй за ўсё таксама. На думку Дональда Трампа, прычынаю трагедыі мог стаць збег акалічнасцяў. Ноч, цяжкая тэхніка, цытата «лёд на балоце». Паводле ж літоўскага выдання ЛРТ у дзень знікнення амерыканскай тэхнікі 25 сакавіка лёд на балоце наўрад ці быў, бо надвор'е стаяла цёплае і сухое. Гусенічная браняваная машына М-88 «Геркулес» з 4 амерыканскімі вайскоўцамі патанула ў балоце на вайсковым палігоне ў Падброддзі недалёка беларускай мяжы. Толькі 31 сакавіка ратоўнікі здолелі выцягнуць машыну з балота. Пры гэтым армія ЗША паведаміла пра гібель 3 вайскоўцаў і знікнення без вестак 4. Адметна, што ў той жа дзень беларускія памежнікі затрымалі грамадзяніна ЗША, які незаконна мінуў літоўска-беларускую мяжу ў таварным вагоне цягніка. Але паводле літоўскага боку затрыманы і амерыканскі вайсковец, розныя асобы. Улады Арменіі не плануюць сплачваць унёскаў у АДКБ і загаварылі пра магчымы выхад з прарасійскага блоку. Ерэван вінаваціць арганізацыю бяздзеяння падчас карабахскага канфлікту, а асобных чальцоў у тым, што яны планавалі вайну супраць Арменіі разам з Азербайджанам. Адначасова Арменія намацвае курс на еўразвяз. Днямі парламент краіны прыняў закон пра запуск працэдуры ўваходу ў аб'яднаную Еўропу. Пра перспектывы такога шляху наступны матэрыял. Еўрапейскі выбар Арменіі як гарант бяспекі паводле розных апытанняў падзяляюць ад 40 да 60% грамадзянаў краіны. Але як толькі ў парламенце скончылася галасаванне наконт еўраінтэграцыі, на вуліцы другога паводле велічыні гораду краіны Гюмры выйшлі сотні людзей пад лозунгам «Моладзь Арменіі супраць еўразвязу». Мэта нашай акцыі выступіць супраць шэрагу еўрапейскіх каштоўнасцяў, як ЛГБТ-прапаганда і гэтак далей. Крытыкуе прыняты законапраект і буйная парламенская апозіцыйная фракцыя Аястан. Если вот правительство Армении намерен имеет план о вступлении Армении в Евросоюз, они бы пошли согласно регламенту, процедуре вступления в Евросоюз. То есть это переговоры с Евросоюзом, это план действий. И кроме того, должно быть параллельно 2 процесса. Запрос о вступлении в Евросоюз и запрос о выходе Евразийского экономического союза. Працэс еўраінтэграцыі Арменіі запусціла непарламенцкая апазіцыя блок праеўрапейскіх партыяў. Каб распачаць заканадаўчы працэс, яны за месяц сабралі 60 000 подпісаў замест неабходных 50 000. Нам, мягко говоря, не помогали. Общественное телевидение отказалось даже ставить об этом объявление. Некоторые города саботировали збор подпісей. На гэтым фоне ў Ерэване праходзяць шматтысячныя антыўрадавыя мітынгі ўцекачоў з Нагорнага Карабаху. На іхную думку, улады здалі армянскія землі Азербайджану, правалілі праграму дапамогі вымушаным перасяленцам і не шукаюць шляхоў вярнуць іх на радзіму. Еўрапейскі шлях краіны – іхная надзея на змены да лепшага. Армения хочет попасть в Евросоюз. Почему? Потому что, во-первых, это демократия. Это борьба за национальные, не только национальные интересы, за права человека, за свободу слова и так далее. Да? Это очень важно. Пры гэтым Ерэван сёння моцна залежыць ад Масквы. Газазабеспячэнне краіны, манаполія Газпрома, расійскія кампаніі пастаўляюць электраэнергію і здабываюць карысныя выкапні, а армянская чыгунка – філіял расійскай. Ірына Дарафейчук, Марк Падбярэзін, Белсат.
Амерыканская кампанія 23andMe падала на банкрутства. Ўсё б нічога, але яна займаецца генетычнымі даследаваннямі для вызначэння паходжання, схільнасцяў да захворванняў і пошуку сваякоў. За амаль 20 гадоў існавання сэрвісам скарысталіся і шмат якія беларусы. Наколькі можна верыць камерцыйным генетычным тэстам і што будзе з персанальнымі звесткамі карыстальнікаў ва ўмовах банкрутства кампаніі, высвятляла Марыя Сысой. Каля $100 і вы можаце даведацца шмат новага пра сваё паходжанне і знайсці сваякоў. Гэтак зрабілі больш за 15 мільёнаў карыстальнікаў сэрвісу 23andMe па ўсім свеце. Цяпер шмат хто з іх хвалюецца за бяспеку сваіх звестак – генетычных, генеалагічных і медычных. Заснаваная ў 2006 годзе, 23andMe была ці не першую кампаніяй, якая папулярызавала і камерцыялізавала аналіз геному чалавека. У 2021 яна стала публічнаю з рынкавай капіталізацыяй $6 мільярдаў. Але пасля выцеку звестак амаль паловы карыстальнікаў у 2023 годзе і радыкальнага падзення кошту акцыяў, кампанія цяпер на мяжы выжывання і будзе прадавацца з аўкцыёну. Найбольш эффективными были, конечно, 23andMe, потому что они самые старейшие. И они 20 годов на рынке. Вот. Но еще не дрянные отгуки, например, про Ancestry DNA есть такая. И, ну, хіба Family Tree DNA можно поспробовать. Это уже коли раить белорусам, которые хотят там себе не генеалагично самоидентификовать. Пакуль кампанія абяцае працягнуць працу, але эксперты настойліва раяць карыстальнікам выдаліць улюковыя запісы і запрасіць выдаленне генетычных узораў. Такая рэкамендацыя датычыць кліентаў усіх кампаніяў, што тэстуюць геном. Если вам нет надобности хранить результаты тестов на память в течение десятков лет, сделали тест, получили результаты, скачали их и, соответственно, запросили удаление. Эксперты папярэджваюць, у выпадку выцеку такая адчувальная інфармацыя рана ці позна з'яўляецца на чорным рынку і нават у лёгкадасяжных базах даных. Ёй могуць скарыстацца махляры. Марыя Сысой, Белсат. Міністэрства інфармацыі дадало ў спіс забароненых да распаўсюду ў Беларусі кніг 27 пазіцыяў. Сярод іх творы сусветна вядомых аўтараў. Гэта кнігі, на думку ведомства, могуць нашкодзіць нацыянальным інтарэсам Беларусі. У чорны спіс уладаў сярод іншага занёс раман Дэвіда Мітчела «Воблачны атлас», які трапіў у топ-100 найлепшых кніг 21 стагоддзя паводле Гардыя. Пад забарону таксама трапілі «Дзеці з камеры захоўвання» японскага пісьменніка Рю Муракамі, «Самотны мужчына» і «Бывай Берлін» амерыканскага пісьменніка Крыстафера Шэрода. «Дом на краі свету» лаўрэата пуліцэраўскай прэміі амерыканца Майкла Канінгема ды іншыя сусветна прызнаныя творы. На гэты момант у чорным спісе кніг ад Міністэрства інфармацыі 92 пазіцыі. Ну і нарэшце, 1 красавіка для кагосьці дзень дурня, для кагосьці дзень жартаў, для кагосьці проста дзень. Між тым, весяліцца людзі любілі ва ўсе часы. У старажытным Рыме быў дурны дзень, калі рымляне пераапраналіся і жартавалі адзін з аднаго. Кельты святкавалі змену сезонаў і бавіліся ў розныя жартаўлівыя гульні. А пра тое, як смех дапамагае ў цяперашні, не самы светлы час, апавядзе Владислав Корсак. Байсол эвакуяваў Вольгу Бондарову. З сабой яна прыхапіла пікантныя відэаматэрыялы з прыгодамі двух знаных дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў. А пісьменнік Саша Філіпенка пастанавіў узначаліць офіс Святланы Ціхановскай і ўжо прымае частку паўнамоцтваў абранай прэзідэнткі. Гэтак сёння 1 красавіка жартуе Байнет. Што праўда, і без фэйкавых навінаў кур'ёзаў у медыяпрасторы дастаткова. Гэтак у Беларусі кошт за кілаграм не найлепшай бульбы зраўняўся з курсам долара. Подорожало, стало по 3 рубля вот эта вот ерунда продаваться. А менская чыноўніца Вольга Смірнова ўжо ведае, як школьнікам варта адзначаць выпускныя. Маўляў, замест шоу і лімузінаў трэба ў творчай форме падзякаваць кіраўніцтву школы, гораду і краіны. Кур'ёзна і ў заходняй Еўропе, гэтак у Баварыі паліцыя 5 гадзінаў расследавала забойства пасля паведамлення пра абгарэлае цела ў канале. Далучыліся крыміналісты, судмедэксперты, спецыялісты дронамі сканавалі прылеглую тэрыторыю. У выніку ж ахвяра аказалася спаленаю секс-лялькаю. Смех карысны фізіялагічна, ён дапамагае зняць напружанне, як і плач. Падчас смеху и плачу задеянные одни и те ж тяглицы. Когда очень много напряжения, когда невыносимо,
становится, юмор помогает его сгладить. И мы это все видели и наблюдали, да, что и в 2020 году очень много было даже юморных лозунгов, с которыми выходили люди на протесты. Раз и назавжди збавимся от лукашизма. Господи, дапаможы. Сапраўды, гумар не знікае нават у самы цёмны час, у тым ліку сярод вайны і рэпрэсіяў. З'яўляецца такое пачуццё, што ты не адзін, што праблемы, якія цябе, знаёмыя табе, яны знаёмыя і іншым, і што ўсе праходзяць праз адны ж тыя ж пытанні. Дакладнае ж паходжанне дня смеху дасюль загадка. Аднак самая папулярная тэорыя звязаная з рэформаю календара ў Францыі. До 1564 года ў краіне Новы год адзначалі з 25 сакавіка до 1 красавіка. Калі кароль Карл IX увёў грыгарыянскі каляндар, святкаванне перанеслі на 1 студзеня. Не ўсе людзі адразу прынялі змену. Некаторыя працягнулі адзначаць Новы год у красавіку. Іх і пачалі называць красавіцкімі дурнямі. Усё адно, нават калі ты сам ужо не святкуеш ва ўзрослых гадах, але ўсё адно ты чакаеш нейкіх жартаў і падколаў. Таму, мне падаецца, нармалёвая дата для таго, каб неяк жартаваць і праводзіць нейкія пранкі, калі ёсць жаданне. Цяпер жа 1 красавіка ў Францыі людзі спрабуюць прыклеіць на спіну адно аднаму малюнак рыбы. У Вялікай Брытаніі, ЗША, як і сярод беларусаў, распаўсюджаныя фэйкавыя навіны. А ў Шатландыі святкуюць аж 2 дні смеху. Мае ж калегі з сайту belsat.eu сабралі інфармацыю пра 20 беларусаў, якія змогуць вас рассмяшыць на прасторах інтэрнэту і ў стэндап-клубах. Запрашаю усміхацца. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Гэта не ўсё ў аб'ектыве. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю зрабіць гэта цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А пакуль запрашаю на онлайн-агляд найцікавейшых матэрыялаў нашай старонкі belsat.eu. Банкі падымаюць адсоткі для крэдытаў, у сувязі з чым цэны на жытло мусілі б зніжацца. Але так чамусьці не адбываецца. Чаму? Адказ на гэтае пытанне знайшлі нашыя калегі з сайту belsat.eu. Аказваецца, жытло не таннее праз танны долар. У сакавіку МТБ-банк, Беларусьбанк, Белгазпрамбанк ды іншыя банкі ўзнялі адсоткавыя стаўкі крэдытаў на нерухомасць, што ў сваю чаргу было выклікана падвышэннем Нацбанкам лютаўскіх значэнняў разліковых велічынь стандартныя рызыкі. Звычайна пасля павелічэння ставак зніжаецца кошт жытла, але не гэтым разам. Карэктывы ў прагнозы ўнёс долар. Нізкі курс падганяе людзей актыўней купляць нерухомасць, бо цэны на жытло часта выстаўляюцца ў доларах. Гэта добрая магчымасць узяць крэдыт і за тую ж суму беларускіх рублёў атрымаць больш долараў. Эксперты ў нерухомасці заўважаюць, што беларусы ўжо адрэагавалі на нізкі курс і бяруць крэдыты. Калі цэны на жытло ўсё ж такі панізяцца, можна даведацца з артыкулу на нашым сайце. До 10 красавіка працягнецца абмеркаванне праекту указу, што абмяжоўвае дзейнасць рэпетытараў. Гэты праект сабраў мноства розных каментароў на прававым форуме. Можна вызначыць ажно 17 напрамкаў крытыкі. Пра ўсе іх падрабязна напісалі нашыя калегі з belsat.eu. Пытанне выклікае пункт пра беларускія інфармацыйныя сеткі, сістэмы і рэсурсы і вызначаны парадак рэгістрацыі. Нават калі ўзяць праграму Zoom, то якім беларускім аналагам яе можна замяніць? На думку рэпетытараў, у Беларусі проста няма патрэбных рэсурсаў. І таму гэта можа ударыць па міжнароднаму рынку рэпетытарства, ды па тых міжнародных рэпетытарах, хто плаціць падаткі ў Беларусі. Крытыкуюць патрабаванне праводзіць выключна індывідуальныя заняткі і прапануюць даць магчымасць навучаць адначасова большыя групы. У тлумачальным лісце аўтары праекту адкрыта прызнаюць, што яго мэты ідэалагічныя. На думку эксперта ў галіне адукацыі Андрэя Лаўрухіна, калі ўлады не прыслухаюцца да крытыкаў, то ў будучыні рэпетытары ды іншыя спецыялісты са сферы адукацыі будуць адыходзіць у шэрую зону.
У сусветны дзень смеху на нашым сайце можна прачытаць гутарку з псіхолагам Натальяй Скіпскай. Экспертка нагадвае, што калі мы добра пасмяяліся, мы адчуваем, што адпачылі. Смяяцца ў цяжкія крызісныя часы абавязкова трэба, кажа псіхолог Наталья Скіпская. Маўляў, смех ратуе нас тым, што дапамагае здымаць напругу, бо напружанне сканчаецца хваробамі. Важна знаходзіць спосабы разнявольвацца. Гумар тут можа вельмі дапамагчы. І трэба памятаць, калі мы жартуем і смяёмся, гэта не пра тое, што мы пра ўсё забыліся і не звяртаем увагі. Не, такім чынам мы сябе зберагаем, каб у нас былі сілы далей жыць і працягваць барацьбу. Экспертка нагадвае, што гумар з пункту гледжання псіхалогіі – гэта рэдукаваная сацыяльна прымальная форма агрэсіі. Маўляў, добры жарт – гэта калі агрэсіўна і не балюча. Таму гумар прысутнічае і ў турме, і на вайне. А яшчэ, адзначае экспертка, чалавек, які дае выхад агрэсіі, бяспечнейшы, чым той, хто назапашвае агрэсію ў сабе. Пра псіхалогію гумару, а таксама пра тое, чаму мужчыны жартуюць больш за жанчын, чытайце на нашым сайце. Як замест шклянога мосту ў мастах зрабілі шкляны сорам. Абяцанні былога кіраўніка гарадзеншчыны Владзіміра Караніка зрабіць з мосту сапраўдную турыстычную сенсацыю не здзейсніліся. Рэальнасць расчаровала многіх. У мастах на Гарадзеншчыне завяршаецца рэканструкцыя найдаўжэйшага падвяснога мосту Беларусі. Паводле плану, у ім мусіў з'явіцца 10-метровы участак шкляной падлогі, праз які можна было б любавацца Нёманам. У рэальнасці ў мосце з'явіліся некалькі маленькіх кавалачкаў шкла, праз якія да таго ж амаль нічога не відаць. Жыхары мастоў дзеляцца ў тыктоку сваімі ўражаннямі ад рэканструкцыі. Пачалі ў стылі хай-тэк, а скончылі ў стылі хай-так. Я ўжо рэальна паверыў, што будзе нейкае ноу-хау, а не гляджу, ўсё нармальна. Адзіны страх, што гэта шкло яшчэ і не вытрымае. Апроч няспраўджаных абяцанняў, мясцовыя жыхары звяртаюць увагу на небяспечныя канструкцыі. Вострыя металічныя часткі для мацавання агароджы размясцілі проста ў пешаходнай зоне. Падрабязнасці пра новы мост чытайце на нашым сайце. Як Лукашенка, ізаляваны ад сустрэчу з іншымі кіраўнікамі краінаў, вылузвае замовы на экспарт беларускай прадукцыі ад расійскіх губернатараў. А таксама па слядах знікнення Анжалікі Мельнікавай. Ці да кожнага беларуса за мяжой можа дацягнуцца беларускае КДБ. Разам з Віталём Бабіным неўзабаве абмяркуем у студыі Белсат з топавымі экспертамі рэгіёну. Красавіка ў студыі Белсат будзе адразу двое вядоўцаў. Я і Алесь Залеўскі, бо ўсіх астатніх вядоўцаў Белсату звольнілі. Таму кожны дзень будзем толькі мы. Калі па-сур'ёзнаму, то шматвектарнасць у нас па-беларуску. Да Лукашэнкі завітаў чарговы расійскі губернатар, гэтым разам кіраўнік Пензенскай вобласці Олег Мельніченка. І тэмы ўсё тыя ж: санкцыі, мазы і клятвы ў вернасці Расіі. Пасля пачатку вайны губернатары з брацкай для Лукашэнкі краіны ездзяць некалькі разоў на месяц. Некаторыя ўжо паўтараюцца. З кіраўніком Прыморскага краю дыктатар сустракаўся ўжо двойчы. Часто я встречаюсь с губернаторами Российской Федерации. Сустрэча традыцыйна адбылася ў Палацы Незалежнасці. Мы с вами, как историки, понимаем, что через определенный промежуток времени, к сожалению, события повторяются. Гаворка вялася пра Другую сусветную вайну, аднак галоўную тэмаю перамоваў кіраўніка Беларусі і расійскага губернатара была эканамічная супраца. Дакладней, Лукашенка прапаноўваў Пензенскай вобласці ліфты, пасажырскія аўтобусы і трамваі, будаўнічую тэхніку і ўсё, што захоча купіць пензенскі кіраўнік. Вот где ты спрятался. Супрацу ды айчынную тэхніку Лукашенка прапануе на кожнай сустрэчы з расійскімі губернатарамі. Адметна, што такія спатканні праходзяць некалькі разоў на месяц. Са студзеня 2024 года ў Палацы Незалежнасці пабывалі 19 расійскіх рэгіянальных кіраўнікоў. Яшчэ да аднаго губернатара Іркутскай вобласці ён заязджаў асабіста падчас візіту ў Расію ў траўні мінулага года.
Так, вяртаемся ў студыю Белсата, гляжу нашу трансляцыю, каля 500 чалавек глядзіць у жывую, і толькі 50 лайкаў, калі ласка, калі вам бяспечна, паднацісніце на падабайку. Таксама каментуйце нашу трансляцыю, калі для вас гэта бяспечна. Ўжо зараз з намі на сувязі палітычны аглядальнік радыё Свабода Валер Карабалевіч. Спадар Валер, вітаю вас, добрый вечар. Вітаю. На ваш погляд, чаму расійскія губернатары так часта прыязджаюць у Менск да Лукашэнкі? Ну, бачыце, у Беларусі, у России, скажем так, не зусім рынкавая эканоміка. Потому что у рынкавай эканоміцы субъекты гаспадарання паміж сабою дамаўляюцца, заключаюць сделки, вось модное цяпер слово, і дзеля гэтага не трэба ўмяшання нейкіх начальнікаў, дзяржаўных чыноўнікаў і так далей. Ну, а паколькі ў Беларусі і ў России не зусім рынкавая эканоміка, то дзеля любых сделак патрэбна удзел чыноўнікаў. Справа ў тым, што, як можна зразумець, з расійскага федэральнага бюджэту у рэгіёны выдзяляюцца некія пэўныя грошы. І вось, каб іх асвоіць, і прыязджаюць губернатары расійскіх губерняў у Беларусь, і тут купляюць і ліфты, і аўтобусы, і трактары, і белазы, і так далей. Дарэчы, Беларусі, в прынцыпе, гэта выгодна. То бок не трэба канкурировать там на рынку з нейкімі іншымі фірмамі. Тут прыязджае дзяржаўны чыноўнік і наўпрост дамаўляецца пра пастаўкі. І гэта, в прынцыпе, выгодная сітуацыя для беларускай эканомікі. Ось, таму і адбываюцца такія частыя візіты кіраўнікоў расійскіх рэгіёнаў. А тое, што іх сустракае персанальна Лукашенко, ну, у гэтым таксама ёсць пэўная рацыя, бо глядзіце, прыкладна з 80 рэгіёнамі России у Беларусь гандаль, скажем так, звыш 100 мільёнаў даляраў. А вось Лукашенко там ездзіць у некія краіны, скажем, у тую Монголію, з якой амаль нема гандлю, там ездзіць у краіны Афрыкі, з якімі ўвогуле нулявы гандаль. А тут на рэгіён расійскі прыходзіцца до 100 мільёнаў, а на некаторыя важныя рэгіёны і гаворка пра мільярды ідзе. Таму, ну, это логічна сустракацца з тымі суб'ектамі, кіраўнікамі суб'ектаў, які есть мой інтарэс, гандлёвы інтарэс. Ось. Ну, іншая справа, што, зразумела, сустрэча з губернатарам гэта не царская справа. Ну, але у Беларусі і России свае асобыя адносіны, і Лукашенко не лічыць для сябе некім такім не вельмі прыемным сустракацца з кіраўніком не свайго ўзроўню. А ці можам мы уявіць адваротную сітуацыю, калі, напрыклад, да Владзіміра Пуціна прыедзе ўмоўны Юрый Караеў з нейкімі пытаннямі, і он яго прыме і будзе абмяркоўваць нейкія, там, не ведаю, экспартныя пытанні? Это наўрад ці, бо у России зусім іншая замежная палітыка, да Пуціна прыязджаюць кіраўнікі шмат якіх дзяржаў, зразумела, з кіраўніком беларускага рэгіёна Пуцін сустракацца дакладна не будзе. Іншая справа, што я не бачу асаблівага сэнсу візіту кіраўніка рэгіёна ў Россию, бо тут зусім іншыя маштабы субсідый з боку цэнтральнага ўраду. Вось таму адваротны выпадак гэта наўрад ці. Дарэчы, адметна, Алесь сёння пачаў вывучаць таксама гэтую тэму, што ж насамрэч Беларусь можа прадаваць расейцам. Так, і лізін. Ты пра гэта? Так. Ёсць, дарэчы, канкрэтная інфармацыя, бо акурат такі губернатар Пензенскай вобласці Олег Хмельніченко заявіў, што будзе набываць у нас гэты лізін, і Беларусь, оказывается, актыўна экспартуе гэтыя... Мало таго, мы яшчэ гэта ствараем. Ці спадарства ведае хто-небудзь з вас, што такое лізін? Вось ты, Віталь, ведаў да сённяшняга эфіра? Таксама не ведаў. Вось, гэта тыя дабаўкі так, для спартоўцаў і для курэй.
у выпадку пензенскага губернатара, які сёння заявіў, што канкрэтна дамовіліся, так, бо мы ўсе прывыклі, што прадаем калійныя ўгнаенні, так, ці малочка мясная, так, прадукцыя Расія, Кітай, ці балванкі, так, на грады расійскія для ваенпрама расійскага. А аказваецца, таксама у нас ёсць цэлая вытворчасць гэтага прадукта, як сёння сказаў, так, Олег Мельниченко сёння заявіў, што будзе набываць у нас лізін. Беларусь, аказваецца, актыўна экспартуе гэтыя амінакіслоты і робіць у Пухавічскім раёне Менскай вобласці на магутнасцях беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі. Толькі 2,5 гады таму Лукашенко афіцыйна запусціў вытворчасць. Пасля пачатку вайны ва ўкраіне Расія была вымушаная адмовіцца ад заходніх паставак амінакіслот. Здавалася б, тут беларусы павінны захапіць суседні рынак, аднак, як і з мазамі, расійскія спажывальнікі больш не даюць перавагу імпарту дабавак з Китая. Ім належыць амаль 80% рынка, у Беларусі другое месца з 16%, і тут нам не ўдалося выйграць канкурэнцыю, хаця 16% можа неблагі старт для пакарэння гэтага рынка з боку Беларусі. Але, спадар Валеру, мне, конечно же, да вас пытанне як да палітолага, а не эканаміста, яно трошкі іншае. Вось многія чакаюць цяпер пацяплення захадам Лукашэнкі, так, і выпуск палітвязняў, зноў лібералізацыю, адлігу, магчыма, ўнутры краіны. А мы глядзім на навіны, што сёння расійскі гандляр зброяй БУТ выступае ў Беларускім дзяржаўным універсітэце, так, што заходнія ўзоры мастацкай літаратуры, як і ў СССР, знаходзяцца цяпер пад забаронай у Беларусі. Я не веру, што пры Лукашэнку вось такі разворот магчымы, так, я не бачу гэтых магчымасцей, што ён нешта такое плануе, спадзяецца, а вы? Калі нету, вось, які, на вашу думку, у яго план прайсці бліжэйшыя месяцы вось этой эканамічнай стагнацыі, ну і таго палітычнага ціску Крамля, яшчэ большай інкарпарацыі Беларусі ў свой склад? Такое пытанне. Ну, гаворка не ідзе пра некі разворот у бок захада. Гаворка хаця б магла ісці пра некае зняцце напружанасці, пра некую разрядку напружанасці. Але пакуль і да гэтага вельмі далёка, я думаю, што тактыка афіцыйнага Менска палягае ў тым, што само сабой нешта здарыцца у звязку з зменай знешняй палітыкі Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось ЗША і Расія дамовяцца аб нечым, аб некім прымірэнні па ўкраіне. ЗША пачне здымаць санкцыі з Расіі. Ну, а калі з Расіі здымаць, то і з Беларусі, бо гэтыя санкцыі прымаліся фактычна ў адным пакеце супраць Беларусі і Расіі. Ну, і таму, як бы прычапіўшыся прыцэпам да Расіі, можна паспрабаваць і зняць вось гэтыя санкцыі. А это, власна, галоўнае, што цяпер цікавіць Лукашенка на заходнім кірунку. Наколькі гэтыя разлікі рэалістычныя, ну, сёння цяжка сказаць, хаця б з той нагоды, што замежная палітыка Злучаных Штатаў пака не вельмі зразумелая, да канца зразумелая. Вось, таму на гэта і робіцца стаўка. Вось, ну, власна кажучы, Лукашенко асабліва спяшацца няма куды, нейкіх такіх чыннікаў, якія вельмі моцна прыціскалі, вельмі моцна пагражалі разбурэнню беларускай эканомікі, пакуль я не бачу. Вось, ну, а таму можна і пачакаць. Тым больш, што Лукашенко паспрабаваў нейкі падарунак Дональду Трампу зрабіць, там і камплементарныя ацэнкі яго дзейнасці былі, і віншаванне вельмі такое камплементарнае, і падарунак у выглядзе вызвалення 2 амерыканскіх грамадзянаў з беларускай вязніцы, плюс вызвалення журналіста Радыё Свабоды Андрэя Кузнечыка. Ну, вось цяпер мусіць афіцыйны Менск чакае, якія будуць крокі, каб можна было б на іх зрэагаваць. Спадар Валера, яшчэ одно кароткае пытанне напрыканцы нашай размовы. Вось пакуль у Менскі думаюць пра санкцыі, у Варшаве правялі паседжанне каардынацыйнай рады, дзе абмяркоўвалі кейс зніклай Анжэлікі Мельнікавай. Кажуць, што ў штатным часе працуе каардынацыйная рада, дэлегаты усе працягваюць сваю працу. А на ваш погляд, вось гэтае знікненне таямнічае, яно
якую ролю адыграла ўвогуле на рэпутацыі беларускіх дэмакратычных сілаў? Гэта удар, нейкія урокі мусяць вынесці. Ваш погляд які? Ну, зразумела, гэта негатыўная з'ява, чым бы насамрэч і не закончылася вся гэта гісторыя. Яна непрыемная, яна негатыўна адбіваецца на рэпутацыі беларускіх дэмакратычных сілаў. І якія тут можна зрабіць высновы? Ну, пытанне бяспекі, яно застаецца, яго ніхто не здымаў. І таму некія элементарныя захады па стварэнні некай сістэмы бяспекі павінны быць, павінны існаваць. Вось, ну, гэта не павінна збіць, так сказаць, увесь хаду усю працу дэмакратычных цэнтраў беларускай дыяспоры, беларускай апазіцыі. Пра гэта яшчэ паговорым у нашым эфіры. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік радыё «Свабода», быў з намі на відэасувязі. Тым часам Андрэй Стрыжак абвесціў гульню. Пераможца атрымае прэзент, умовы простыя. Трэба ўгадаць, які тэрмін кіраўнік Байсолу атрымае на судзе. Стала вядома дата завочных працэсаў над дзеячамі ініцыятываў дапамогі беларусам і моладзевага хабу. Ва ўсіх амаль па 2 дзесяткі артыкулаў. Супраць кіраўнікоў і дзеячаў фондаў дапамогі беларусам Байсол і Байхелп Андрэя Стрыжака і Алексея Лявончыка ўлады Беларусі пачалі адмысловае вядзенне яшчэ ў снежні мінулага года. Цяпер стала вядома дата суда. Ён пройдзе ў Гомлі 18 красавіка. Пра гэта на сваёй старонцы ў Фейсбуку напісаў Андрэй Стрыжак. Маленькі чалавек у сінтэтычнай мантыі ў задушлівай зале гомельскага суда пачне велізарны працэс, на якім паспрабуе ацаніць увесь маштаб таго, што мы нарабілі нашай з вамі салідарнасцю. Абвінавачванне, якое выстаўленае, складаецца з 18 артыкулаў і іх частак. Сярод абвінавачванняў фінансавання тэрарыстычнай дзейнасці, абраза прадстаўнікоў улады, прапаганда тэрарызму ды іншыя артыкулы крымінальнага кодэксу. Прычым, як мяркуе следчы камітэт, Стрыжак і Лявончык здзейснілі гэтыя злачынствы ў складзе групы. Таксама абвінавачанымі будуць чальцы ініцыятывы «Моладзевы хаб» у Варшаве. У іх падобныя абвінавачванні і амаль такая ж колькасць крымінальных артыкулаў. Форма завочнага спецвядзення з'явілася ў Беларусі ў 2022 годзе. Улады выкарыстоўваюць яе для пераследу апазіцыі ў эміграцыі. Па такім вядзенні выракі ўжо атрымалі дзясяткі чалавек. Сярод іх Святлана Ціханаўская, Павел Латушка, Франак Вячорка ды іншыя палітычныя і культурніцкія дзеячы. Так, спадарства, глядзіце студыю Белсат. Ну і я бачу, што падчас трансляцыі у нашай чацяне удзельнікі чату прамой трансляцыі, як правіла, абмяркоўваюць здароўе і фізічную форму Лукашэнкі. Калі ласка, рыхтуем пытанне да нашых наступных гасцей. Это самае, што не ёсць, лялькаводы беларускай апазіцыі за мяжой, сярод іх Андрэй Стрыжак і Алесь Лапко, кіраўнік беларускага моладзевага хабу ў Варшаве. Вітаю спадарства. Напэўна, што варта пачаць з Алеся, таму што збіраюцца судзіць, вы паведамілі на сваёй старонцы, там па некалькіх шматлікіх артыкулах у кампаніі такіх цудоўных людзей, як Андрэй Стрыжак і Алексей Лявончык. За што? Ну, за тое, што мы дапамагалі людзям. Ну, мам яшчэ вызванне. Штрафы, аплачвалі лекаванне, псіхалагічную падтрымку адвакатаў, аказвалі іншую падтрымку тым людзям, іх сем'ям, якія былі згвалтаваны, збітыя і зняволеныя ў Беларусі падчас і пасля пратэсту 2020 года. Андрей, хочу ўсё ж такі пачаць з Бондаравай. Напісаў ты, што калі б сапраўды яна напісала вам заявку, то вы б аўтаматычна не адхілілі б яе, разглядалі б, напэўна. І спадар Валер Карбалевіч, які быў у нас перад гэтым у эфіры, аднак у эфіры Еўрарадыё, таксама пажартаваў з гэтай нагоды, што калі б Лукашенка напісаў вам і папрасіў бы яго эвакуяваць з Беларусі, калі б там была небяспека для яго з боку Крамля, напрыклад, які быў алгарытм вашых дзеянняў? Ну, незалежнасці ад таго, які грамадзянін ці грамадзянка да нас звярнуліся, якія пацярпелі ад рэпрэсій, мы бы так ці інакш разглядалі бы гэтую заявку. Аўтаматычна мы нічога не адхіляем, яшчэ раз пацвярджаю гэтыя словы. І для нас вельмі важна, каб усе людзі разумелі, што заўсёды ёсць выйсце. І калі ў 2020 годзе мы дапамагалі
былым сілавікам і былым чыноўнікам выходзіць з сістэмы, то ў прынцыпе збольшага ніхто ж не адмаўляе таго, што калі зноў пачнецца нейкае вакно магчымасцяў, гэтыя людзі зноў пайдуць з сістэмы. Ну і будзем глядзець, разглядаць, канешне. Так што калі Александр Рыгорович звернецца до нас, ну это, канешне, будзе нечаканасцю, але ж ну паглядзім, што там за кейс, чым там прыцісняюць яго, якая пагроза. Будзем разглядаць. Так, ну і ад мяне пытанне. У Беларусі забаранілі кнігі Мітчела і Муракамі. Як іх кнігі бойкаваць будзеце? Не, гэта быў жарт, не думаем. Калі без жарта, вось мы пабачылі, так, кейс Гаюна, который так быў зламаны. Мы мелі перад гэтым, маем цяпер кейс Мельнікавай, который знаходзіцца ў развіцці, так, гісторыя. Ну і мы бачым, як аб'ектыўна беларускія спецслужбы павысілі сваю эфектыўнасць. Скажам так, Алесь, моладзевы хаб, онлайн-канферэнцыя, так, адукацыя, нават афіцэр КДБ падключыўся падчас менавіта, да, этой ўсёй гісторыі. Як у сувязі з гэтым вы змяняеце падыходы да бяспекі? Я думаю, вось тут Андрей скажа пра Байсол, да, а вось Алесь пра цэлым грамадзянскую супольнасць, пра мігрантаў, которые выехалі. Што неабходна зрабіць? Бо, я так разумею, могуць фактычна дасягнуцца да кожнага. Алесь, і такое молчанне. Ну, просто я не зразумеў, да каго пытанне. Ці да Алеся, ці да мяне. Да вас абодвух, так? Як вы в Байсоле, так, Байхелпе збіраецеся змяняць, што вы змяняеце? Што, ну, скажы нам усім, як себе паводзіць, бо тут ж все мы, я так разумею, пад прыцэлам. Ну, я вельмі часта даю некаторыя рэкамендацыі па розных аспектах персанальнай і кібербяспекі. Ну, трэба заўсёды памятаць пра тое, што мы з вами у такой справе, у якой памылкі каштуюць дастаткова дорага. І таму мы разумеем, што гэтая цікаўнасць з боку сілавікоў да нашых структур, яна будзе толькі расці, бо чым менш структура, яны выбіваюць час ад часу людзей, якія займаюцца з нашай справай, тым большы ціск будзе на тых, хто застаецца. Так што ўвесь час спрабуем зрабіць нешта для таго, каб перадухіліць, каб знайсці некаторыя слабыя кропкі, якія можна знайсці ў нашай сістэме. Ну і працуем з адмыслоўцамі ў сферы кібербяспекі і асабістай, персанальнай бяспекі. І, ў прынцыпе, магу сказаць, што не кожны актывіст альбо актывістка, якія займаюцца такой справай, мусяць настолькі моцна занурацца ў гэтыя спецыфічныя моманты бяспекі, але ж памятаць пра іх заўсёды трэба. Не пакідаць сваю тэхніку без нагляду, мець блакіроўку на экран і вашага кампутара і вашага тэлефона. Ну і прыглядвайцеся да людзей, што побач з вамі, якія выходзяць з вамі на кантакт, асабліва калі іх даўным-даўно не было на сувязі. Так што нейкія абсалютна базавыя рэчы трэба выконваць кожнаму і кожнай з нас. Алесь, вельмі шмат прыходзяць у беларускі моладзевы хаб наведнікаў, розныя мерапрыемствы. Як вы вось асочваеце гэтую сітуацыю, як вы можаце так ці іначай забяспечыць нейкую бяспеку гэтым? Ці нагу варта адсочваць? Ці ёсць у гэтым сэнс, так, што і так, і сяк, калі публічны івент, то... Ну, гэта залежыць ад рода івентаў. Канешне, у нас ёсць свае інструкцыі, свае пратаколы бяспекі. Нават калі публічны івент, ім трэба, канешне, ісці. І той выпадак, які адбыўся 1,5 гады таму, калі падлучыўся палкоўнік ці падпалкоўнік КДБ, якраз такі нашыя працэдуры спрацавалі. То бок яны хацелі, каб было заснята твары людзей, каб паказаць, вось там людзі пужаюцца, штосьці. Праз нашы пратаколы мы не здымалі, у іх не атрымалася нават матэрыялы. Ім прыйшлося 2 секунды перад тым, як камера выключылася, неяк мантаваць, яно проста там завісшае было. То бок, насамрэч, кожная арганізацыя павінна мець нейкія пратаколы. Але, канешне, мы ўсіх папярэджваем, што адкрытае мерапрыемства можа прыйсці хто заўгодна. Мы кажам, ну, калі хтосьці нават з беларускіх спецслужб хоча пранікнуцца беларушчынай, там паслухаць вершы ці спевы ў беларускім моладзевым хабе, таксама могуць прыйсці. Гэта не забаронена, але бяспека кожнага і кожнай наведніка і наведніцы хаба на ім самім. Андрей, ты напісаў таксама, што з пачатку года эвакуацыя адбылася з Беларусі вашай службай, 29 чалавек. Што гэта за кейсы?
Гэта самыя розныя гісторыі, это людзі, якія прыходзяць да нас, у тым ліку і па кейсе Гаюна, і працуем мы з імі дастаткова складана, праз тое, што тыя людзі, якія часта былі інфарматарамі Гаюна, яны так ці інакш звязаныя сілавымі структурамі. А гэта значыць, што як мінімум Польша, Літва можа ўспрымаць гэтых людзей як пагрозу нацыянальнай бяспецы. Ну і вось атрымліваецца так, што яны трапілі троху ў такую сітуацыю, што яны чужыя сярод сваіх, свае сярод чужых, і нам вельмі важна, каб гэтыя людзі таксама мелі магчымасць атрымаць дапамогу і падтрымку. Пасля верыфікацыі, пасля таго, як мы спраўджваем, што гэта насамрэч той чалавек, спрабуем знаходзіць розныя іншыя шляхі, іншыя магчымасці для таго, каб чалавек апынуўся у бяспецы, у бяспечным месцы і паспрабаваў распачаць сваё новае жыццё. Што тычыцца таго, хто яшчэ, нічога не спыняецца ў Беларусі, па-ранейшаму ідуць затрыманні, па-ранейшаму арышты, па-ранейшаму вобшукі, і шмат тых людзей, якія праходзяць праз гэтыя адміністратыўныя альбо праз крымінальныя працэдуры, разумеюць, што наступным крокам будзе ўжо турма. Яны прымаюць рашэнне аб выездзе. Так што наша праца не спыняецца, як вы бачыце, што 3 дні у нас прыблізна 1 чалавек на выезд, і прыблізна такая вось дынаміка з пачатку году, 10 троху больш, 10 троху менш, але яна захоўваецца. Алесь, калі вось мы кажам дакладна пра тое, у якой сітуацыі зараз апынулася беларуская грамадскасць, якая патрабуе дапамогі, ці вам патрабуецца таксама дапамога, бо ведаем, што скарачаецца фінансаванне шмат якіх недзяржаўных арганізацыяў. Як у беларускага моладзевага хабу сітуацыя з гэтым выглядае? Мы збольшага не адрозніваемся ад іншых арганізацый, канешне, ударыла і па нам, але мы трошкі дыверсіфікавалі крыніцы фінансавання, у тым ліку беларусы, беларускі, якія жывуць і працуюць у Польшчы, могуць пералічыць 1,5% ад сваіх падаткаў. Мы ўжо 3-й год удзельнічаем у гэтай праграме. У мінулым годзе мы сабралі 100 000 злотых, у гэтым годзе выйшла 120 000 злотых. І да канца красавіка таксама дэкларацыі, якія будуць пададзеныя у гэтым годзе, у лістападзе ўжо мы будзем ведаць, колькі атрымаем. То бок падтрымка беларусак сваіх жа арганізацый вельмі патрэбна, і таксама я звяртаюся да ўсіх тых, хто жыве ў Польшчы. Можна выбраць нашу арганізацыю у нас на сайце, выбраць рэквізіты і таксама падтрымаць. Вам гэта нічога не будзе каштаваць, а для нас гэта будзе магчымасць працягнуць нашу дзейнасць. Хлопцы, я працягваю ціснуць сваю лінію, пытанне датычна бяспекі, бо задаюць якраз пытанне, ці варта тады включацца в нейкую дзейнасць беларускіх эмігранцкіх дэмакратычных структураў, калі мы бачым вось гэты кейс з Мельнікавай, чалавек знік, магчыма, з усім тым масівам інфармацыі і гэтак далей. Якія вашы першыя высновы на дадзены момант вы можаце сказаць па этаму кейсу, па бяспецы, каб вярнуць гэты давер зноў да беларусаў? Уключацца можна па-рознаму, вось так, як сказаў Алесь, напрыклад, тым жа донатам альбо адлічэннем кавалка вашага падатку. Байсол таксама прымае такія донаты у Польшы праз цэнтр беларускай салідарнасці, у Літве наўпрост на нашу юрыдычную асобу. І таму таксама заклікаю далучацца такім чынам, таму што гэта хіба адзін з найбольш бяспечных спосабаў, якім спосабам вы можаце удзельнічаць у беларускай справе. Ну і, канешне, кожная для сябе вызначае глыбіню пагружэння, занурэння ў тыя справы. Хтосьці можа са сваім адкрытым абліччам удзельнічаць у івентах, хтосьці не можа гэтага рабіць. І мы бачым па апошніх 2 масавых шэсцях, якія адбываліся ў Варшаве, што часта людзі зараз ужо закрываюць твары маскамі, апранаюць цёмныя акуляры, і такім чынам сябе забяспечваюць, таму што незразумела, хто і як можа здымаць гэтыя шэсці і чым гэта ўсё можа скончыцца. Так што, у прынцыпе, як і казаў слушна Алесь, справа бяспекі, пытанне бяспекі, гэта ў першую чаргу, канешне, вызначае сам чалавек, наколькі ён гатовы быць адкрытым у удзелах у гэтых івентах. А што яшчэ можна рабіць? Можна дапамагаць, валанцёрыць непублічна ў розных структурах і арганізацыях. Зараз, як слушна было сказана, дастаткова моцна скарачаецца фінансаванне, і вось якраз такі на некаторых пазіцыях валанцёры будуць зноў запатрабаваныя і будуць вельмі жаданыя, і іх жадана будзе бачыць у арганізацыях. Безумоўна, канешне, гэта таксама патрабуе дадатковай верыфікацыі людзей, якія прыходзяць, таксама стварэння ўнутранай сістэмы размеркавання інфармацыі
інфармацыі, доступа да яе у кожнай з арганізацый, каб не адбывалася так, што адзін чалавек знікнуў і адразу павалілася вся сістэма, альбо там нейкая плацёжная, альбо медыйная, альбо яшчэ нейкая. Але гэта ўжо пытанне таго, наколькі добра і слушна арганізаваныя менеджерскія працэсы ўнутры арганізацый. Гэтаму таксама трэба вучыцца і браць прыклад з іншых арганізацый, глядзець, як у вашых калегаў гэта пабудавана. Ну і, канешне ж, заўсёды дбаць пра ўласную бяспеку. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Спадарства, нагадаю, Андрэй Стрыжак на відэасувязі, сузаснавальнік фонду «Байсол», і ў студыі Алесь Лапко, кіраўнік беларускага моладзевага хабу. У Ісландыі сёння зранку пачалося вывяржэнне вулкану. Улады эвакуявалі найбліжэйшыя паселішчы, закрылі лагуну для наведвання і перакрылі найбліжэйшыя дарогі. Мясцовыя метэаролагі адзначаюць, што гэта ўжо 11-е вывяржэнне за апошнія 4 гады. Як гэта выглядае? Далей без каментара. Вяртаемся ў студыю Белсат. Ну і гледзячы па замяшанню, якое адбываецца сярод удзельнікаў чата, так, сапраўды нагадваем яшчэ раз шаноўнаму гаспадарству, што ў сувязі з пераходам Еўропы, вялікай часткі Еўропы на летні час і не пераходам Беларусі, у нас змяніўся час трансляцыі. Цяпер мы пачынаем працу ад 19-й гадзіне. Ну а на дадзены момант, гаспадарства, дзякуем за сумесна праведзены час у студыі Белсат. Падпісвайцеся на наш тэлеграм-канал, QR-код на вашых экранах. Канешне, калі гэта для вас бяспечна, ўжо праз некалькі секундаў разам зазірнем у нашыя сацыяльныя сеткі Белсат онлайн. Вашай увазе. На пачатку кастрычніка 2022 года Расія адступіла з паўночнай часткі ўкраіны, назваўшы гэта жэстам добрай волі. Тады ж выкрыліся жудасныя падрабязнасці трагедыі ў гарадку Буча пад Кіевам. З таго часу мінула 3 гады, але мясцовыя жыхары дагэтуль згадваюць злачынствы расійскіх салдатаў. Журналісты Белсату паразмаўлялі з тымі, чыя блізкія перад смерцю зазналі катаванні. Цалкам ролик можна паглядзець на старонцы нашага тэлеканалу ў Фейсбуку. Зашли эти орки и сказали, кто там соседа искал. Говорит, идите закапывайте его. Говорит, он уже готовый. Там 2 метри глибиною вирита яма. Їх туди, коли закинули, Вова розказує, каже, ну, ми замерзли, каже, по-перше. По-друге, ми зв'язані повністю, каже, ми притулились до якоїсь людини, каже, дивимося, а він вже мертвий. Праз антырасійскасць паўстання Кастуся Каліноўскага улады Беларусі заўсёды стараліся замоўчваць гэтую тэму. Цяпер увогуле спрабуюць дыскрэдытаваць імя нацыянальнага героя, а памяць пра яго знішчыць, нягледзячы на гэта заўсёды былі неабыякавыя беларусы, якія цікавіліся тымі падзеямі і ладзілі гістарычныя рэканструкцыі. Паводле іх матываў пра рэканструктарства пад забаронаю распавядае відэа ад нашых калегаў з інтэрнэт-рэдакцыі. Гэтая тэма ў Беларусі заўсёды была забароненая пад такой ціхай, негалоснай забаронай. А тэма цікавая, тэма глыбокая, і гэта пачатак фактычна палітычнай беларускай нацыі. І яшчэ адзін ролик онлайн. У асяроддзі беларускіх дэмакратычных сілаў не змаўкае тэма знікнення спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Месца яе перабывання дагэтуль не могуць выявіць, і агулам дакладных звестак пра лёсы жанчыны пакуль няшмат, што дае добрую глебу для спекуляцыяў і чутак. Наша інтэрнэт-рэдакцыя запытала ў гледачоў, якая з версія ўзнікнення спікеркі выглядае найбольш правдападобнаю.
У апытанні на YouTube-старонцы Белсата ўзялі ўдзел каля 600 асобаў. Перавагі не атрымаў ніводзін з варыянтаў. 33% удзельнікаў мяркуюць, што Мельнікаву выкралі спецслужбы Беларусі. Крыху больш за чвэрць лічаць, што яе выманілі ў Беларусь падманам. Яшчэ столькі ж думаюць, што кіраўніца парламенту ў выгнанні з самога пачатку была агенткой КДБ. Найменш выбралі варыянт, што Анжеліка Мельнікава збегла з грашыма коаардынацыйнай рады. Амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп заявіў, што праз 130 дзён пасля пачатку працы мільярдэр Ілон Маск пойдзе з дзяржаўнай службы і вернецца да кіравання сваімі кампаніямі, а скандальны дэпартамент эфектыўнасці дзяржаўнага кіравання ліквідуюць. Працу з рэформамі ўраду ЗША Маск яшчэ не скончыў, але ўжо нашкодзіў уласным карпарацыям. Яны таннеюць, продажы падаюць, а каля офісаў пратэстуюць тысячы асобаў. Як гэта выглядае, можна ўбачыць на старонцы Белсату у Інстаграме. Маск профинансировал избирательную кампанию Дональда Трампа на 270 миллионов. Дональд Трамп депортировал людей. Дональд Трамп угрожает другим странам войной. Дональд Трамп отменил Парижское соглашение по климату. Дональд Трамп представляет угрозу климату и демократии на всей планете. На гэтым у нас з Віталём усё. Развітваемся з вами. Дзякуем за ўвагу. Да хуткай сустрэчы на Белсаце і беражыце сябе. Усяго найдобрага і да хуткай сустрэчы.